Справа номер 4. Смороди, танк і Говард Філіпс Лавкрафт. Год 2006. Центр Гаронні. Після заліви жихари і гості города чують некий неприємний смород. Площа Советская нагадывает свой повоенный стан, бо ведется реконструкция. Руйнуют усё и закладают плиткой. Але откуль смурод? Мы историчное детективное агентство Юридика и сегодня будем доследовать справу про смуроды в центре города, про танк чехословацкой вытворчести и про Говарда Філіпса Лавкрафта. Тим часом ви, шановне панство, підписуйтеся на наш канал, ставте пальці во всі боки, пишіть коментарі. Починаємо! Подозрюваний. Не виявлені. Місце діяння. Гародня. Центр. В околиці підстала з танком. Уліків не шмат. Але є успоміни і свідчення жихарів міста, його гостей і... Одного краєзнавця, ім'я якого охутана таємницей. І гэта затягнуло мене у роздуми. Так, таємниці на мяжі з лавкрафтянством ці з містикой. Думки ворушилися в голові і крутилися, як святло інших міров у творах Говарда Філіпса Лавкрафта. Я ловив думки люстерком розуму і накеровував на факти і чутки. Поступово думки висвечувалися на належних місцях. Картина намальовувалася брудновато. Відавочно, що причина у перебудові площі. Там наогул було шмат питанняў, зв'язаных і з гаспадарчым нядбайствам, і з гістарычнай абыякавасцю пэўных асобаў, і з містыкай. Але аб гэтай апошняй мы пагаворым пазней, тут на цэлае расследаванне. Дакладнай храналогіі мы не маем. І па апытанках відавочцаў-гарадзенцаў не можам дакладна вызначыць чарговасць падзеяў. Аднак агульная карціна ёсць. Літаральна цягам тыдня былі высечаныя дрэвы ў скверы над падмуркамі палацу Радзівілаў. Імгненна запрацавала цяжкая тэхніка. Першачаргова пачалося капанне катлаванаў пад падземны пераход да гатэля «Нёман». І падзеі, якія сталі падставай для аднаго з нашых расследаванняў, якое вы пабачыце літаральна праз пару тыдняў. І вось прыйшла чарга перакопваць пляцоўку паміж кнігарняй «Раніца» і крамай «Цэнтральны» – галоўнае месца дзеяння. Земляройная тэхніка ускрыла паверхню на пляцоўцы бліз помніка танка і… Злапалучны дождж, які падмыў пласты глебы. Цяжкі смурод напоўніў паветра. І знік толькі пасля таго, як пляцоўку закапалі, разраўнялі і пачалі класці тратуарную плітку. Нібыта карціна відавочная. Але што ж такога можа быць схавана ў зямлі пад танкам, які служыў помнікам, сховішчам для бездомных, арыенцірам для заходніх турыстаў? Мы звернулись до краязнаўца анонимуса, який подштурхнул наше расследование. Мы зазернули у глыбіні гарадзенской истории. И вот что мы там убачили. Увага на схемы. Рынковая площа сегодня советская. Вядомая нам с часов сярэднявечча. Уже в 14-м стагодзі там и шоу гандаль. И вот тут, где была крама. І трохі на паўночны ўсход, метраў на 50, быў сенны рынак. І гэтая дыспазіцыя была нязменнай стагоддзямі. А дзе ёсць рынкі, там, зразумела, людзі робяць нячыстыя справы. І гэты эўфемізм датычыць не толькі махлярства, рабунка і падманаў. Ну, вы зразумелі, тэма, якую гісторыкі далікатна абыходзяць стараной амаль усюды. Грамадскія прыбіральні! І па словах нашага ананімуса сведкі, менавіта тут была прыбіральня галоўнага і сяннога рынкаў.
была до того самого моменту, коли Михал Казимир Радзівіл Рыбанька не пачаў будаваць у сярэдзіне 18-го стагоддзя свой палац, то бок амаль 400 год. Следства прасунулася да выснову. Як кажуць, сочым за рукамі. 400 годзі на месцы, дзе сёння стаіць пастамент з танкам Т-34-85, модифікаваны чэшскай вытворчасці з прыканца 1950-х. Усталяваны ў 1967 годзе месцілася яма, поўная нечыстотаў. Каб зрабіць прыстойны пад'езд да параднага ўвахода ў палац, будаўнікі Міхала Казіміра Радзівіла знеслі і засыпалі, і закаталі ў камень праклятае месца. Кансервацыя пэўнай субстанцыі нармальна сабе пачувала больш за 200 год у пясчанай глебе. І ракавая рэканструкцыя, ускрыццё ямы, смурод, паніка. І, здаецца, усё лагічна, звыклыя законы прыроды. Але ж у нас расследавальнікаў, якія ставяцца скептычна нават да скепсісу, ёсць пытанні. Чым кіраваліся усе тыя, хто будаваў і перабудоўваў прастору гістарычнага цэнтра нашага горада? Ці проста смуроды чалавечага бруду стаяць за здарэннем, якое мы даследуем? Адной жнівеньскай ноччу, напрыканцы 14-го стагоддзя, разам з персеідамі на гародню спусцілася нешта. Яно было стомлена пералётам скрозь касмічныя бездані. Яно было напужана і разгублена. Яно хацела цяпла пасля адскага холаду міжзорнага універсума. Яно паўзло туды, дзе цёпла, заўсёды цёпла, дзе са спораў іншапланетнай істоты калоніі магло вырасці, развіцца, захапіць усё навокал. Яно папаўзло ў самыя глыбіні. Сартіра. Стагоддзямі адэпты жудаснай лафрафтянскай секты шукалі і чакалі яго з'яўлення. А яно выспявала, запускаючы ніткі грыбніцы ў глебу і эманацыі ў мазгі людзей. Яно разгубілася, калі на яго насыпалі тонны жвіру і паклалі брукаванку. Але зрабіла тое, што ўмела лепей за ўсё. Яно чакала. Пакуль у 1945-м не пачалі турбаваць яго сховішча. Эманацыі ў галовах культістаў прыйшлі ў рэзананс аднойчы. Яно, ужо моцнае, здольнае да паліморфізму, прарасло ва ўсім вядомую форму. Магло быць і так. А што думаеце вы? Стаўце лайк, калі вам спадабалася наша адсылка да творчасці Говарда Філіпса Лавкрафта, аднаго з заснавальнікаў літаратуры жахаў. Пішыце ў каментарах, што думаеце вы, абмяркуем. Справа закрыта. Але мы назіраем за падзеямі. Расследаванняў яшчэ шмат.